Чарговыя пагрозы за сувязі з ЕГУ, што хаваюць набліжаныя да Лукашэнкі бізнэсоўцы. КДБ абжывае могілкі і знікнення Караткевіча. Пра гэта і не толькі ў кароткім выданні навінаў серады 6 траўня на Белсаце. Пачынаем. Прадстаўнікі рэжыму патлумачылі, каму пагражаюць рэпрэсіі пасля надання Еўрапейскаму гуманітарнаму універсітэту статусу экстрэмісцкай арганізацыі. Канкрэтныя пагрозы асобам, звязаным з ВНУ, агучыў у інтэрв'ю рэгіянальнаму выданню «Віцбічы» прадстаўнік абласной пракуратуры Дмітрый Кудраўцаў. З гэтага моманту любыя фінансавыя аперацыі на адрас універсітэту, уключаючы аплату навучання або дабрачынныя ўзносы, кваліфікуюцца як фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці паводле артыкулу 361.2 Крымінальнага кодексу Рэспублікі Беларусь, што прадугледжвае пакаранне да 5 гадоў пазбаўлення волі. Аналагічным чынам працоўныя дачыненні, выкладанні або працяг навучання ва ўстанове адукацыі Еўрапейскі гуманітарны універсітэт тлумачацца як удзел у экстрэмісцкім фарміраванні згодна з артыкулам 361.1 Крымінальнага кодексу, што прадугледжвае крымінальную адказнасць на тэрмін да 6 гадоў пазбаўлення волі. Кудраўцаў зазначыў, што пад пераслед трапіць нават выкарыстанне сімволікі універсітэту і падпіска на інфармацыйныя рэсурсы ЕГУ. Адначасова з тым пракурор паабяцаў, цытата, «вызваленне ад адказнасці» тым, хто спыніць кантакты з установою і паведаміць пра гэта ўладам. У сярэдзіне красавіка Вярхоўны суд Беларусі прызнаў ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй і забараніў яго дзейнасць у краіне. Пастанову прынялі на падставе заявы Генеральнай пракуратуры, якая абвінаваціла універсітэт у, цытата, «дэстабілізацыі ситуации в Украине и нібыта супрацы з радыкальнымі структурамі». Прамысловасць, будаўніцтва і сельская гаспадарка гадамі застаюцца самымі небяспечнымі сферамі для працы ў Беларусі. У зоне асаблівай рызыкі некваліфікаваныя кадры, у прыватнасці падсобныя работнікі. Асноўная ж прычына траўмавання – ігнаравання нормаў бяспекі, паведамілі дзяржаўнай кампаніі «Белта» у Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны. Толькі летась прадстаўнікі дэпартаменту дзяржаўнай інспекцыі працы спынілі работы на 40 будаўнічых пляцоўках і ў больш як 100 цэхах у звязку з непрымальнымі ўмовамі. Да таго ж забаранілі карыстацца 4000 станкоў і машынаў праз пагрозу жыццю і здароўю людзей. Пры гэтым у Мінпрацы адзначаюць, што летась у Беларусі ўдалося дасягнуць гістарычнага мінімуму смяротнага траўматызму на вытворчасці. Паводле ведомства загінулі 103 асобы, а ў 2024 іх было 105. Фінансы Людмілы Няронскай цяпер дзяржаўная падатковая таямніца. Паводле расследавальнікаў бюро медыа, справаздачнасць за мінулы год амаль усіх кампаніяў рыбнага холдынгу сяброўкі сям'і Віктара Лукашэнкі схаваная. Пад грыф «Сакрэт» натрапілі адразу 6 фірмаў, у тым ліку марскія сезоны, марскія промыслы і сезон упакоўкі, у якой 20% належыць сыну Віктара Лукашэнкі Александру. Пастанову пра падатковую таямніцу ў дачыненні фінансавай справаздачнасці холдынгу выдаў Савет міністраў Беларусі. Раней паводле таго ж прынцыпу эканамічныя паказнікі закрылі ў фірмаў, звязаных з сынамі Лукашэнкі, нагадалі ў бюро медыа. Это какие-то отдельный сегмент какого-то сенситив бизнеса, в котором у государства или у отдельных членов семьи Лукашенко есть свой какой-то шкурный интерес, и они пытаются всячески просто скрыть, а что там вообще за этими показателями скрывается, да, что они не хотят нам показывать. Цяжкія ўмовы пражывання і адсутнасць рамонту. Жыхары аднаго з інтэрнатаў у Смаргоні паскардзіліся на стан будынку. Кадры з праблемнага аб'екту апублікаваў тэлеграм-канал «Беларусь за МКАДам». Паводле людзей будынак даўно патрабуе аднаўлення. Сцены з трэшчынамі, пабудова разбураецца. Пад'езды і калідоры абшарпаныя, а ісці па іх трэба ў паўзмроку. Насельнікі праблемнага інтэрнату распавялі, што зімою рамонт пачалі, аднак абмежаваліся толькі часткаю першага паверху. У астатніх памяшканнях дагэтуль вільгаць і цвіль. Пры гэтым жыхары сцвярджаюць, што рэгулярна плацяць за камунальныя паслугі і робяць адлічэнні на кампрамонт. Паніка кіроўцы і ігнараванне базавых правілаў бяспекі ледзь не прывялі да трагедыі на адной з аўтазаправачных станцыяў «Беларуснафта» ў Гомлі. На заправку проста пад паліўныя калонкі прыехаў аўтамабіль, з-пад капоту якога ішоў густы дым. Аднак кіроўца аўтамабіля, замест таго, каб тушыць аўта, пачала здымаць на тэлефон тое, што адбываецца. У хуткім часе дым змяніўся адкрытым полымем. На шчасце работнікі АЗС хутка зарыентаваліся ў сітуацыі і пачалі самастойна змагацца з агнём. Неўзабаве прыбылі і працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. У Беларуснафце нагадалі, што пры заяўленні дыму з-пад капоту аўта яго трэба неадкладна якраз
якраз адагнаць ад АЗС. Гэта месца падвышанай небяспекі, дзе любое адкрытае полымя можа прывесці да выбуху. Мінус яшчэ адзін пункт культурнага жыцця беларускай сталіцы. Прадстаўнікі каманды стрыт-фуд-пляцоўкі «Пясочніца» паведамілі, што праект больш не будзе працаваць. Прынамсі, на ранейшай пляцоўцы ў дварах заводу «Гарызонт». Дамову арэнду тэрыторыі скасавалі, і цяпер замест запланаванага на 7 траўня адкрыцця сезону фудтракі збіраюць абсталяванне і пакідаюць пляцоўку. Прычыны, праз якія адміністрацыя заводу пастанавіла не падаўжаць арэнды, не паведамляюцца. «Песочница» была першай стрит-фуд-пляцоўкай у беларускай сталіцы. Яна працавала з 2018 года. За гэты час месца з вулічнымі прысмакамі ператварылася ў сапраўдны культурніцка-забаўляльны хаб. На тэрыторыі «Песочницы» ладзіліся маштабныя канцэрты, супольныя кінапрагляды, выставы, лекцыі і майстар-класы. Увядзенне велізарнага комплексу навучальнай установы КДБ у самым цэнтры Менску ля касцёлу Святога Рога блізіцца да завяршэння. Фота і відэа сакрэтнага будынку, якога няма на планах гораду, апублікавалі ў сацыяльных сетках, заўважыла выданне «Каталік.лайф». Выявы аўтар падпісаў адною фразою «Мой боль». Будаўніцтва новага корпусу Акадэміі нацыянальнай бяспекі на Залатой Горцы пачалося летась восенню. Катлаван раскапалі проста на 200-гадовых могілках. Будаўнікам трапіліся мноства чалавечых костак. Іх абяцалі перадаць парафіі для перапахавання. Аднак паводле вернікаў парэшткі пакуль так і не вярнулі. Адметна, што будаванне на тэрыторыі пахаванняў забаронена кодэксам аб культуры і праектам зонаў аховы, зацверджаным Міністэрствам культуры. У Воршы са сцяны дому нумар 2 на вуліцы Марата знік маштабны мурал з Уладзімірам Караткевічам. Партрэт пісьменніка схавалі пад пластом цеплаізаляцыі, піша «Віцебская вясна», бо ў доме адбываецца рэновацыя. Мурал стварыў мясцовы мастак Дмітрый Толкачоў. Яго ўрачыста адкрылі ў лістападзе 2020 года да 90-годдзя класіка. Кампазіцыя ўключала фрагменты рукапісаў Караткевіча, ягоныя фірмовыя малюнкі на палях і радкі вершу Ворша, прысвечанага гораду. Сцяна будынку, дзе размяшчаўся мурал, выходзіць акурат на вуліцу, што носіць імя пісьменніка. Афіцыйных каментароў пра тое, ці адновяць мурал пасля завяршэння рамонту, не было. Травеньская спёка трывае. Сёння ў шмат якіх рэгіёнах на паўднёвым захадзе да плюс 31 градуса. Праз такое надвор'е сіноптыкі абвясцілі памаранчавы ўзровень небяспекі. Рэкордна спякотным у Беларусі быў аўторак 5 траўня. Аднак не абышлося без ападкаў і навальніцы. Увечары навальнічны фронт накрыў прынамсі Менск. Кадры сталічнага неба пакажам без каментара. Прагрэлася не толькі паветра. Паводле сіноптыкаў, сярэдняя тэмпература глебы на глыбіні 10 сантыметраў ужо паднялася да 18 градусаў, а значыць, ужо можна саджаць бульбу і цеплалюбныя культуры. На гэтым і завяршаем сённяшняе выданне. Стаўце лайкі і каментуйце гэта відэа. Так вы дапамагаеце прасоўваць наш беларускі контент. Але не забывайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.